Казачка. Ой, добры вечар, сябры. А вы любіце чытаць казкі перад сном? Прывітанне ўсім. Толькі Буслік так павольна чытае, хутчэй аж заснеш, пакуль даведаешся, чым казка скончыцца. Проста я не так даўно навучыўся сам чытаць. А хочаш, я табе пачытаю? Паспеем дзве казкі замест адной. Ну, добра, пачытай, калі ласка. А слухай, бабуля, а чаму ў цябе такія вялізныя вушы? Ага. Каб лепш цябе чуць. Бабуля, а чаму ў цябе такія вялізныя вочы? Ага. Каб лепш цябе бачыць. Бабулечка, а навошта табе такія вялізныя зубы? Каб хутчэй з'есці цябе. Ам! Ой. Буслік, ты чаго? Дзяўчынку шкада. Супакойся, ты ж казку добра ведаеш, у ёй ўсё добра заканчваецца. Усё роўна шкада. Дрэнная казка. А хочаш, я табе другую пачытаю? Давай. А кот у ботах. Ага, я уважліва слухаю. Было ў мельніка тры сыны, і пакінуў ён ім спадчыну: старэйшаму сыну млын, сярэдняму асла, а малодшаму ката. Буслік, ну што з табой ізноў? Шкада малодшага сына. Чаму яму далі толькі маленькага коціка? Ну, перастань плакаць, нейкі плакса-вакса. Цёма, а ты не ведаеш якой-небудзь казкі, дзе ніхто нікога не есць ды не крыўдзіць? Дай падумаю, так, гэта не падыходзіць, гэта таксама. Буслік, ні адной такой казкі я ўзгадаць не магу. Тады я зусім не буду казкі чытаць ніколі. А ў мяне ідэя. Мы з табой перапішам казкі. У іх ніхто нікога не будзе палохаць і крыўдзіць. Цёма, ты геній! Давай хутчэй ствараць новыя казкі. Давай. Салют усім! О, прывітанне, няня Палінка. Кніжкі чытаеце, якія малайцы? А, гэтыя кніжкі мы больш чытаць не будзем. Мы перапішам усе сумныя і страшныя казкі. Як арыгінальна! А можа, мы адразу новыя казкі сыграем на сцэне? О, прапаную пачаць з гісторыі пра дзяўчынку ў чырвонай шапачцы. Палінка можа быць цудоўнай дзяўчынкай, якая несе піражкі да сваёй бабулі. З задавальненнем. Тады ты, Буслік, будзеш шэрым воўкам. А ты, Цёма, кім будзеш? Кім-кім? Бабуляй. З мяне цудоўная бабуля атрымаецца. Ой, а ці змагу я быць страшным воўкам? Пастарайся. Я хуценька. Кладзіся, бабулечка, адпачывай. Я воўк з вамі шоу. Ой, Ух ты! Буслік, Буслік, старайся гаварыць больш страшным голасам. А, пастараюся. Я воўк зубамі шчоўк. Ой. Ваўчок, шэранькі бачок, ты чаго дрыжыш? Напэўна, свайго голасу спужаўся. Але я пастараюся, Ага. і ў мяне ўсё атрымаецца. Мая бабуля ляжыць у ложку, і да яе прыйшоў шэры ваўчок. Самы час і мне завітаць у госці. І абавязкова са смачнымі піражкамі. А, тра-та-рі-та-та-ра-там, та-ра-там. А, трам-та-рі-та-та-та-там, та-ра-там. Ну, хопіць ужо спяваць. Пытайся, як здароўе бабулі, і частуй нас піражкамі. Калі ласка. А мне не прыйдзецца бабулю есці. Не прыйдзецца, у нас жа вясёлая і добрая казка. Мы пасябруем, пачастуемся піражкамі і будзем разам гуляць. А чаму не? Можам нават патанчыць. Ой, ніколі не думаў, што страшны шэры воўк можа так весела танцаваць з чырвонай шапачкай. Старенькая бабуля тым часам з задавальненнем ласуецца піражкамі. А галоўнае, нам усім весела. І мне зусім не страшна, і я не плачу. А ўсё таму, што мы ўсе сумныя ці непрыемныя моманты. перапісалі. І так з любой казкай можна зрабіць. Вядома. Галоўнае, фантазіруйце, і можа, праз некаторы час вы станеце вядомымі казачнікамі. Ага, Шарлями Перро, Ганцами Христианами Андерсонами. Толькі прыдумайце, калі ласка, добрыя і вясёлыя казкі. А зараз усім маленькім казачнікам час глядзець мультфільм. Няня Полинка, давайте теперь погуляем у новую казку про кота у ботах. Не, сябры мои, зараз час чысціць зубкі і класціся спаць. А ўсе казкі мы убачым у снах, правда? Абавязкова. Дабранач, мае маленькія, і цудоўных усім сноў. Другі дзень, цёплы дзень, отплывае за облоки синий тень, сонный тень, отползае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.